Кудлачоў Віктар Сямёнавіч нарадзіўся 15 студзеня 1936 года на Магілёўшчыне ў вёсачцы Сласцёны. Цяжкі лёс спаткаў знакамітага паэта. Будучы 9гадовым хлопчыкам, ён падарваўся на варожай міне, назаўжды страціўшы зрок. Але гэта здарэнне не зламала пісьменніка. У гэты час у сэрцы аўтара зарадзілася любоў да мастацтва, вершаў, музыкі, літаратуры. Ён скончыў музычную школу па класе баяна. Першыя спробы пяра былі зроблены Віктарам Сямёнавічам у 1970 годзе. У той час яго друкавалі ў газеце «Гродзенская праўда». Творы паэта для дзяцей і прадзяцей. Менавіта ў коле дзяцей аўтар адчувае сапраўднае шчасце і натхненне. Наша дзіцячая бібліятэка філіял нумар 5 мае ў сваім фондзе некаторыя зборнікі аўтара на рускай і беларускай мовах. Гэта книги «Пролетают ночью сны», «Когда смеются дети», «Я сам», «Солнце ранок подарыло» і іншыя. У яго кнігах можна знайсці вершы аб нашай цудоўнай старонцы, аб прыгажосці прыроды, аб сяброўстве, аб цікавым свеце жывёл. Сюды таксама ўключаны загадкі, гульні, скарагаворкі. Прасякнутыя цеплынёй, гумарам, радасцю вершы вучаць любові да бацькоў, сяброў, прыроды і працы. У кніжцы Кудлачова «Забвенья нет» знаходзяцца вершы ўспамінны пра вайну. Паэт успамінае жудасныя падзеі таго часу. Вершы Кудлачова чытаюць з інтарэсам і сёння дашкольнікі, вучні пачатковай школы, падлеткі. І мы ўдзячны Віктару Сямёнавічу за яго творы, якія натхняюць, захапляюць і абуджаюць самыя светлыя пачуцці, успаміны з дзяцінства ў нашых сэрцах.